Па-першае, трэба сказаць, што адчувалася вельмі вялікая напружанасць тады падчас працы, так? Мы разумелі, што праца надзвычай, ну, такая незвычайная, так, і надзвычай адказная. Таму мы кантралявалі кожны свой крок і кантралявалі іншых, хто быў каля нас. Так і было цяжка працаваць. Калі гаварыць пра тое, што там знайшлі, то тады мы раскапалі шэсць магіл. Вось, і мне прыйшлося капаць дзве магілы, і адна з іх, это была пятая магіла. Это магіла, дзе пахавана было надзвычай многа інтэлігенцыі, хутчэй за ўсё. І чаму? Таму што там было многа акуляраў, і было многа алоўкаў і блакнотаў. Это. Акрамя таго, вот эта магіла была яшчэ магіла, дзе былі расстраляны людзі, в асноўным выхадцы, хутчэй за ўсё, з заходняй Беларусі. І, магчыма, былі сярод іх і палякі таксама. Магчыма, это былі людзі, многія з іх яшчэ і з прыбалтыйскіх рэспублік. Вот, то есть стралялі недзе пасля 39 -го году у эту магілу. А так асноўныя знаходкі, якія былі, ну, акрамя астанкаў і касцей і рэштак адзення, это, конечно, былі рэчы асабістыя людзей. Гэта былі кубкі, шчоткі зубныя, это былі партманэ, кашалькі там з манетамі, з іншымі паперкамі нейкімі. І ўсё гэта ў цэлым былі рэчы такога тыпу, як медальёны, затым рэшткі нейкіх значкоў і так далей. І ўвесь гэты набор рэчаў дазваляў вельмі дакладна гаварыць пра дату, калі вот это все адбывалася, так. І мы адназначна тады уже адразу выяснялі, што это адбывалася вот на канцы 30-х гадоў, то есть да пачатку вайны. Конечно ж, про тое, што это былі расстрэлы, было много чарапоў, і чарапы ўсе былі з скразнымі адтулінамі, вот, прабітыя кулямі. Куля ўваходзіла і на выхадзе тоже разрывала частку вот чэрапа. І у некаторых па дзве адтуліны было прабітыя, па тры. Зброя была характэрная для таго часу НКВДыстаў. Ну, то есть расстрэлы вяліся да вайны і органамі НКВД. Вот мы уже третий год запар будуем народный мемориал, устанавливаем крыжи, прибираем лес, где лежат наши покутники. Принцип наш: мы повинны поставить кожному з наших покутников крыж. А тут, ведаеце, десятки тысяч людей расстреляны. Вот такая наша задача. Это христианская просто традиция, и кожна душа человека, покутника расстрелянного тут, повинна быть уособлена в крыжи. Мы ствараем наш белорусский народный мемориал, закатованным российскими большевиками. Так, ну так, нормально. Не так. Там глянь з того боку. Петро, ну-ка давай. Мемарыал ужо існуе. Ён рукатворны, ён творыцца самім народам. Самі людзі, якія згубілі сваіх блізкіх, якія былі расстраляны, ставяць гэтыя крыжы за памяць за расстраляных. І больш нічога не трэба. Гэта магілы павінны паважацца. Крыж над магілай, дарожкі, чысціня, агарожа і цішыня. Вот што павінна быць у Курапатах. Калі рабіць там нейкія пампезныя пабудовы, рабіць нейкі турыстычны цэнтр, каб там вадзіць экскурсіі, гэта савецкі падыход, гэта прапаганда, это то, што зрабілі з Катыні. Это еще пачнуць на гэтым зарабляць грошы і браць за ўхадныя білеты. Это ганебна, так не можна, это варварскі падыход. Той падыход, які прапанавалі мы і які ўжо зроблены, это ёсць падыход святы. Ён зыходзіць з культуры і з ментальнасці, з маралі нашага народа. І толькі так павінна быць. А ўсё остальное — гэта суета. Ай. Я ведаю, што адзін з маіх дзядзькоў расстраляны менавіта тут. Ёсць, это мои бабулі па бацьку, это самое, брат. Вось, ён расстраляны менавіта тут, у Мінску. То есть их привозили, притом свидетели, притом из НКВД дают такие показания. Им говорили: «Садитесь». Они садились на краю ямы, вот она, и ждали. Там 15-20 человек сидит. И в это время НКВДисты с наганами подходили к краю ямы. И вот откуда происхождение в теменную часть. То есть они сидели, свесив ноги в яму, а они стреляли сверху вниз. И поэтому во многих захоронениях именно входные пулевые отверстия в теменной части. Хотя есть и в затылок расстреливали. То есть подводили к яме и в затылок выстрел, он падал туда. Следующего приводили, но большинство даже этих НКВДистов показывают, говорят, следователи задают вопрос, а они сопротивлялись, там нет, говорит, они, вот, да, когда начинали расстреливать, и они только просто спрашивали, за что. Это расстреливали расейцы, а не расстреливали белорусы. Прозвішчы многія з іх вядомыя, хто расстреливаў у Курапатах. Так што гэта быў такі цельны, мэтанакіраваны генацыд пад выглядам камуністычнай ідэалогіі. То на Беларусі не было камуністычнай партыі і не было бальшавікоў. Бальшавізм і камунізм прыйшоў на Беларусь з Расіі. І гэта ўвогуле не адпавядае беларускай ментальнасці. Камунізм, камуністычныя ідэі, камуністычная партыя, гэта ўсё было прынесена Чырвонай арміяй. Toto je fotografie Viktora Gončara, bývalého předsedy ústřední volební komise, který se přidal k opozici. 16. září 1999 záhadně zmizel. Toto je podnikatel Anatol Krasovsky. Měl smůlu. Byl přítelem Gončara a tak 16. září 1999 zmizel spolu s ním. Jurij Zacharenko, bývalý ministr vnitra Lukašenkovy vlády, požíval velkého respektu u policistů a stal se tak prezidentovi nebezpečným. Zmizel 17. května 1999. Dmitrij Zavadsky, prominentní novinář, který měl přístup k prezidentu Lukašenkovi. Zřejmě získal informace, které mít neměl. Zmizel 7. července 2000. Někdy to vypadá, jako by se historie neustále opakovala. Možná někde na okraji Minsku vzniká nějaký nový, málem zapomenutý les. Jen o něm ještě nevíme.